Да вечара мы пасяліліся ў мерзотным прыдарожным матэлі. На папярэдні вечарам мы са Стэфані вырашылі, што не пакінем доктара аднаго. Такім чынам мы па чарзе хадзілі ў прыбіральню або выходзілі, каб атрымаць ежу, у той час як іншы чалавек сядзеў з ім. Застацца з ім сам-насам было непрыемна. Я не мог цярпець, як ён глядзеў на мяне, як ён глядзеў на ўсё. Нібы вывучаў, вымяраў, ацэньваў, наколькі яно каштоўнае. Я адчуў палёгку, калі Стэфані вярнулася з абедам. Шмат фастфуду. Боже, я думаў, што набяру 20 футаў да таго часу, калі гэта ўсё скончыцца. Чаму хімія? — спытаў я ў Стэфані, адкусваючы така.